А ці ведаеце вы, што на Астравеччыне знаходзіцца крыніца рэдкага для Беларусі мадытнага тыпу. Вада з яе не б'е ключом з зямлі, а расцякаецца па нахільнай паверхні, утвараючы празрыстую вадзяную плёнку. І знаходзіцца гэта крыніца у ваколіцах вёскі Быстрыца. Вада крыніцы збіраецца ў невялікі ручаёк, шырынёй 1,5 метра і глыбінёй 15 сантиметраў. Праз 300 метраў вада упадае ў рэчку Вілія. Магутнасць патоку ручайка 3450 літраў у суткі ў зімовы час і 4320 літраў у астатнія поры года. Для пітной вады дзяржаўным стандартам устаноўлена тэмпература ад 7 до 12 градусаў. Вада ў Святаянскай крыніцы 9 градусаў, што адпавядае дзяржаўным стандартам. Вада крынічная не мае паху і смаку. Яна заўсёды празрыстая, ніколі не замярзае. Яе можна піць без кіпячэння, ужывую. Лічыцца, што Быстрыцкая крыніца валодае гаючымі прыроднымі уласцівасцямі. Даўней існавала павер'е, той, хто нап'ецца вады, здольны запазычыць сілу самой матухны зямлі. Легенд аб цудадзейнай сіле вады існуе немала, і мясцовыя жыхары могуць расказаць іх вельмі шмат. Напрыклад, існуе такая легенда пра пана, які жыў у ваколіцах Быстрыцы. У яго была хворая невідушчая дачка. Пан сабраў экіпаж і павёз дачку ў Вільню да знакамітага лекара. Вечарам коні зблудзілі з дарогі, спыніліся, хацелі піць і адказаліся ісці далей. Пан зразумеў, што яны заблудзіліся і вырашыў устроіць прывал. Сляпая дачка, у якой быў абвостраны слух, учула недзе журчанне ручайка і пайшла на гэты гук. Брала на невялічкую крынічку, напілася з яе вады, прамыла твар і зразумела, што пачала бачыць. Так людзі даведаліся аб цудадзейных свойствах гэтай крыніцы. У мясцовых жыхароў таксама існуе легенда аб салдаце, які у канцы Першай сусветнай вайны вяртаўся ў ваколіцы вёстрыка Быстрыца. Ён быў паранены, увесь у шрамах, амаль сляпы, і зрабіўшы прывал каля крыніцы, ён задумаўся аб тым, ці варта вяртацца дадому, ці прыме яго маладая жонка. Седзячы каля крынічкі, салдат зачарпнуў прыгаршчу вады, напіўся яе, памыў твар і убачыў сябе, сваё адлюстраванне ў вадзе. Ён заўважыў, што яго шрамы разгладзіліся, а раны зарубцаваліся. Гэта яшчэ было адным пацверджаннем таго, што вада Святаянскай крыніцы гаючая. Яшчэ па адной з легенд, у ваколіцах Быстрыцы жыў сціплы добры хлопец. Людзі паважалі яго, а ён працаваў пастухом у пана. Хлапны пан накарміў хлопца не вельмі якаснай ежай. Хлопцу зрабілася дрэнна. І, трацячы прытомнасць, напіўся крынічнай вады. Яму стала лягчэй, ён выздаравеў. Ён пачаў расказваць людзям о цудадзейных уласцівасцях крыніцы, хадзіў да яе кожны дзень, маліўся. І людзі таксама паверылі ў тое, што вада крыніцы мае гаючыя якасці. Яшчэ адна легенда расказвае пра тое, што назва крыніца атрымала такую таму, што бярэ свой пачатак ад касцёла святога Яна ў Вільні. У 20 стагоддзя на грошы, сабранымі мясцовымі жыхарамі, была пабудавана капліца. Гэта невялікі прамавугольнік з 4 паліцылонамі па кутах і арачным уваходам. А побач з капліцай знаходзіцца камень. Ён з'явіўся тут у гонар прыняцця Канстытуцыі і ўстанаўлення незалежнасці Польшы 3 мая 1921 года. Бяжыць вада, з ціхім плёскатам струменіцца па зямлі. Ніхто не ведае, калі ў ваколіцах Быстрыцы з'явілася крыніца. І нікому не вядома, колькі гадоў або стагоддзяў наканавана ёй тут быць. Не праходзьце міма, спыніцеся. Падыдзіце да крыніцы і паспытайце яе гаючай вады. Яна надасць бадзёрасці, прыбавіць сіл, асвяжыць у спёку. Паспытайце.